открываліся ў Варшаве, мы ў першую чаргу планавалі, што нашым кліентам будзе паляк. Аказалася, што ў першы месяц на нас прыходзіла процентаў 90 беларусаў. Шмат беларусаў зараз прыехала, шмат украінцаў, і усе шукаюць, чым заняцца. Усе шукаюць, як зарабіць грошай. І зараз просто, ну, мне здаецца, тысячы чалавек пачалі адначасова нешта выпякаць, круціць там галушкі, ватрушкі, пельмені, ўсё на свеце. І жонка пячэ, і сестра пячэ, і сяброўкі пякуць, усе навокал пякуць. І мы падумалі, што трэба гэта рабіць легальна. Трэба гэта рабіць у месцы, дзе людзі змогуць прыйсці, пакаштаваць і паразмаўляць. Бо што можа быць лепш за камунікацыю і навязванне новых стасункаў? Здалёк прыехалі? В сэнсе з Варшавы? Да, я праз весь горад ехаў. Ну, от вельмі часта людзі прыязджаюць, рэальна там. Я люблю вельмі каву, да? Ага. Но я ехаў нават не за кавай, а вось іменна за пазнаёміцца, пабачыцца. Ага. Ну у нас бачыце, мы прадаем сваю выпечку. Ну, гэта добра. Всё, што тут вы бачыце, это зроблена рукамі беларусаў. Нават дапамагаюць украінцы нешта рабіць. Вось, напрыклад, макарунцы. Іх для нас пячэ вядомы кулінар і блогер з Берасця. Ёсць хіба 10 гатункаў. І людзі рэальна прыходзяць і балдзеюць ад таго, што яны вялікія. Грэшкі таксама робіць дзяўчына з Беларусі. Ласка, у нас там людзі замаўляюць на некія сямейныя святы, там, як пачастунак скрыначку грэшкаў. Гэта вельмі міла. Першы месяц на нас прыходзіла працэнтаў 90 беларусаў. Гэта зараз ужо трошкі гэтая лічба параўналася, так, і зараз вялікая зацікаўленасць з боку палякаў. Вось, таму мы стараемся, і мы зноў жа раней прадавалі толькі салодкае, а польскі чалавек любіць булочкі не салодкія таксама. І таму мы пачалі рабіць вот булочкі з бульбай. Навінка нейкая, цікавостка, ну, а вельмі смачна і папулярна аказалася сярод палякаў. Можа быць, у нас і не настолькі вялікія расходы ў самым пачатку трэба было зрабіць, бо ёсць шмат сяброў у розных сферах абсалютна, каторыя дапамагалі рэалізаваць гэтую задуму. Мэблю рабілі нам сябры, сцены малявалі таксама нашы людзі. Некія там, не ведаю, халадзільнікі таксама набывалі ў знаёмых. Выпечку робяць таксама альбо сям'я, альбо сябры, альбо сябры сяброў. Ну і вельмі шмат атрымліваецца сэканоміць. Зноў жа парады раздаюць, ёсць вялікае кола знаёмстваў сярод беларускага бізнеса, каторы пераехаў зараз у Польшу і таксама нехта робіць камбучу, напрыклад. Мы прадаем камбучу ад беларускага прадпрымальніка, каторы зараз жыве ў Польшчы. Ну, мы ад пачатку планавалі зрабіць месца падкрэслена беларускае. Для нас важна было, каб нават у назве прысутнічала слова «Беларусь». Таму кавярня называецца «Какао – беларуская выпечка». Многім цікава паглядзець, а што гэта за беларусы, а што ў іх за экзатычныя булачкі такія. Пазней аказваецца, што ну і выпечка, яна, ў прынцыпе, падобная на польскую, бо ў нас культура падобная і традыцыі. Мы ядзім рэчы, злепленыя з аднаго цеста, з той самай мукі. Перада мной, ўсё яшчэ наперадзе, шмат цікавых рэчаў, уменняў, і я спадзяюся, што нам рады.